Цуба Яна, 10 В. Лідзія Мішкуліна. Не пакідайце нашай мовы. Не пакідайце нашай мовы. Яе шануйце, вывучайце і родныя кажыце словы, пра родны кут не забывайце. Бо наша мова нібы песня, нібы ручэй яна гамоніць. Ад радасці у грудзях цесна, і шанаваць яе нас моліць. Вы кіньце вокам на палеткі, сінь лёну, прыгажосць волошкі, навокал лугавыя кветкі зіхцяць у травах, нібы брошкі. Шумяць тут ліпы і таполі, на ніве жыта каласіцца. Пяе народ аб роднай долі, сваёй радзімай ганарыцца. Не пакідайце мовы роднай, пакуль ёсць мова, ёсць і мы. Ты, Беларусь, квітней свабоднай, без мовы чалавек нямы. Кандрат Крапіва, «Дзед і баба». Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды і цягнуў ён слаба. Меў не более 2 гадоў, як суседзі кажуць: «Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць». Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню другі гадок, дык яна за білы ды нагамі ўперадак пхне, як мае сілы. «Кінь, дурная, бо зганю!» Дзед тут бабе кажа. «Ты паможаш так каню, як хваробе кашаль». «Ах ты, ёлупень стары!» Баба деда лае. «Стой жа тут, хоць ты згары, мне бяда малая». Потым гоп, яна з калёс, села ля дарогі, а коня як чорт панёс, што ўзяліся й ногі. Ва установах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, робяць яны штось, але справы слабы. Ды і такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце, мо без вас было б лягчэй.